Дзякую Польш за тое, што праз гэтую выставу вы дапамагаеце яшчэ раз нагадаць пра Беларусь, пра нашу барацьбу за свабоду, пра наш герояў. Мне ўсцешна, што гэтай акцыі Польша чарговым разам паказвае свае сяброўства да беларускага народу. Мы ганарымся нашым саюзніцтвам, нашай супольнай гісторыяй, нашай культурай, нашимшымі агульнымі каштоўнасцямі дзякуем за тое што вы падтрымліваеце нашу ідэнтычнасць, а таксама дзякуем за тое, што Польша стала часовым домам для десяткаў тысяч беларусаў. Мы помнім вашу дарыню і заўсёды будзем для вас сапраўднымі сябрамі. Дзенькуе мае дродзы.